Асенні рок-н-рол. Сёння ў Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа прэм'ера. Спектакль «Асенні рок-н-рол» па п'есе ізраільскага драматурга Михаіла Хейфіца «Рок-н-рол на захадзе сонца». У спектаклі будзе многа музыкі, пастаноўка і музычнае афармленне Александр Дольнікаў, Москва. Мастак-пастаноўшчык Наталья Лавіцкая-Ярмолова. Пластыка і харэаграфія Дзіяна Юрченка. У пастаноўцы занятыя заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Вячаслаў Грушоў, артысты Наталья Аладка, Алексей Стома і Дар'я Французова. Ён і яна сустрэліся ў танцавальным клубе, сталі парай, але ці здолеюць мужчына і жанчына зразумець адзін аднаго? Поместив их в этот мир рок-н-ролла, мы стали исследовать их взаимоотношения. Этот сложнейший клубок противоречий, в котором есть и ссоры, и споры, и любовь, и расставания, и встречи. И вот в результате самое главное, что они поняли, что они нуждаются друг в друге, что они не могут друг без друга жить. Спектакль, он состоит как бы из 8 картин, сцен-новелл таких. Каждая имеет эпиграф определенный. То есть это своего рода такие притчи о том, как люди врут, о любви, о счастье, о том, что между мужчиной и женщиной может быть пропасть. Гэта пра нас, пра жанчын, пра мужчын і пра тыя дзве планеты. Заўсёды кажуць, што мужчына і жанчына гэта дзве планеты, і якія то разумеюць, то не разумеюць адзін аднаго. Але мы адзін без аднаго жыць не можам. І гэта прыцягненне, якое у мужчыны да жанчыны і жанчыны да мужчыны, пра гэта і ёсць расповед. І пра тое можа быць яшчэ адзінота, якая у нас ёсць у жыцці. Камедыйную гісторыю рэжысёр Александр Дольнікаў бачыць як прытчу пра мужчыну і жанчыну. Прамое пасланне гледачу: ніколі нічога не позна. Нават калі вы выйшлі з узросту Рамео і Джульетты, знайсці родную душу магчыма.